Хто? Гэта я, кіраўніца драмгуртку і музычнай секцыі. Я хацела запытацца проста, а можа, на атрыманыя ад канцэрту сродкі можна купіць новую бас-балалайку? А то наша зусім развалілася. О чым вы ўсе думаеце, а? О чым і о чым? Дом культуры можа як той Савецкі Саюз разваліцца ў адначасці, а нам не пра балалайку. Дзікі ўжас какой-то, дзікі ўжас!